Евангелие паводле Яна. Калі Езус з'явіўся сваім вучням і снедаў разам з імі, сказаў Сымону Пятру: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне больш, чым яны?» Той адказаў яму: «Так, пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі ягнят маіх». Зноў кажа яму другі раз: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне?» Ён адказаў: «Так, пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі авечак маіх». І сказаў яму трэці раз: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне?» Пётр засмуціўся, што трэці раз спытаўся ў яго: «Ці любіш ты мяне?» і сказаў: «Пане, ты ўсё ведаеш. Ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі авечак маіх». Сапраўды, сапраўды кажу табе, калі ты быў маладзейшы, то падпярэзваўся сам і хадзіў, куды хацеў. Калі ж састарэеш, то выцягнеш рукі свае, і іншы падпярэжа цябе і павядзе, куды не хочаш. А гаварыў так, каб зазначыць, якой смерцю той уславіць Бога. І пасля гэтых слоў кажа яму: «Ідзі за мною».